Адзін, два, тры. Ой, Буслік, ты так павольна лічыш, што я засну. Чатыры. Я магу і хутчэй, але тады заблытаюся і няправільна ўсё падлічу. А можна я буду табе дапамагаць? Чатыры. Не, я хачу сам. Эх, і добра, ты падлічвай, а я пакуль пасплю, калі будзеш гатовы ход зрабіць, будзі мяне. Угу. Шэсць, ага, зразумеў. Адзін, два, тры. Усім салют! Ага. А, гэта ты, Нестар? Ой, прывітанне. А что это у вас тут так тихо? Я подумал, вы спать лягли и нават мультик не поглядели. Не, мы гуляем. А что это у вас такие тихие гульні? Я чакаў, пакуль Буслік свой ход зробіць. Нестар, а давай з намі гуляць. О, я вельмі спяшаюся. А мы выберам хуткую гульню, ну далучайся. Выбачайце, калі ласка, не магу. У мяне камандзіроўка. Я атрымаў запрашэнне на семінар заўзятых вандроўнікаў. Ой, ты там выступаць будзеш? Так, і не толькі выступаць. Буду паказваць фотаздымкі з розных падарожжаў. Дарэчы, вы не бачылі, дзе мой вялікі заплечнік? Нестар, а можна і мы з табой? Я б з задавальненнем, але запрашэнне толькі на аднаго. А ты надоўга? Мяне прасілі затрымацца, але вось я баюся, што вы без мяне не справіцеся. Ну, справімся. Ты, Нестар, не хвалюйся. Мы ўжо даволі дарослыя. А вось ці зможам мы цябе аднаго адправіць? Ці справішся ты без нас? Хто я? Я не спраўлюся. Я таксама дарослы. Ты, Нестар, павінен здаць нам экзамен, наколькі ты самастойны. Ох, я нават і не ведаю. А вось бачыш, разгубіўся. А калі ты не будзеш ведаць, што рабіць у сваёй паездцы? Сядзеш і пачнеш плакаць. А нас побач не будзе, у каго ты дапамогі папросіш? А? Чакайце, я звычайна не плачу. Гэта таму, што мы заўсёды з табой. Ды не, я дарослы і самастойны. А гэта мы зараз праверым. Вось пакажы, які галаўны убор ты ўзяў у дарогу. З задавальненнем. Вось, Так. яе. Маю любімую кепку. Ох, колькі мы з ёй павандравалі. Я амаль на кожным фотаздымку ў ёй. Можна сказаць, гэта мой талісман. І ўсё? А што яшчэ? Яна мяне добра ахоўвае ад сонечных промняў. Сонечны удар мне не перашкода. Ай-яй! Нестар, вазьмі з сабой вось такую шапачку. Навошта? А калі вецер будзе, каб у вушы не надзьмула. Але зараз жа лета. А ты нам сам так гаворыш, апранайцеся цяплей, каб у вушы не надзьмула. Ну, я адказваю за вас, баюся, каб вы не захварэлі. І мы за цябе баімся. Таму о, шалік закруці. Вы што? Спякота на вуліцы. А ты нам заўсёды сам гаворыш, завязвайце шалікі, завязвайце шалікі. І праўда гавару. Нестар, ты завязвай, завязвай. Мы твае няні і дапаможам табе ва ўсім. Ох. А? Чаго ты там мармычаш? Я гавару, не было ў мяне няні, а цяпер адразу дзве з'явілася. Школу няні Палінкі прайшлі. А, Нестар, о, і вось гэта абавязкова пакладзі ў свой заплечнік. Фотаальбом? Так, з нашымі фотаздымкамі. Гэта, каб табе не страшна аднаму было. Будзеш перад сном пераглядаць нашы фотаздымкі, і страшна не будзе. Дзякуй, возьму. Так, запомні, перад сном абавязкова чытаеш казку. Без Чакайце. казкі спаць нельга. Але ж гэта ваша любімая кніжка. Ну, для цябе нам нічога не шкада. І яшчэ, Нестар, мы табе складзем падрабязны распарадак дня. Ой, навошта? Каб ты раніцай не забыўся зарадку зрабіць, вялікую талерку кашы з'есці і правільна апрануцца. Ой, толькі мне яшчэ перад калегамі выступаць і столькі гісторый з падарожжаў расказваць. Мы ўсё гэта запішам. І кожны вечар не забывайся перад тэлевізарам сядаць, каб мульцік паглядзець. Ой, як многа вы мне нагаварылі, у мяне ўсё ў галаве пераблыталася. А ты хадзі да нас, мы цябе трошкі патрасём, каб усё ў тваёй галаве на месца стала. Ну, добра. Дапамажы. Давайце. Дастаткова. Ух ты. Як? Усё стала на месца. Здаецца, усё добра. З такімі нянямі, як мы, ты, Нестар, не прападзеш. Дзякуй, паважаныя няні. Толькі мне трэба хвіліначку адпачнуць і потым збірацца ў дарогу. Але ты без справы не сядзі, а мультфільм паглядзі. О, гэта з задавальненнем, толькі разам. Ага. Глядзім. А зараз, калі ласка, усім мыць тварыкі, чысціць зубкі Стоп, ды. стоп, стоп. Пачакай, Нестар. Гэта мы табе павінны былі сказаць. Мы ж твае нянечкі. І сёння мы будзем жадаць усім цікавых сноў. Добра, дзякуй. Дабранач. Бывайце, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.